Прывітанне! Што рабіць з запазычанымі, гэта значыць не беларускімі словамі, у заданні А1? Часцей за ўсё пісаць «э». Як у слове «рэспубліка», «дэмакратыя», «мецэнат», «экскурсія», «экзатычны» і многія іншыя словы. Але ёсць і такія запазычаныя словы, якія прыжыліся ў нашай мове, і таму іх пішацца «а». Гэта слова «рамонт», а яшчэ адрас і адрасны, арандатар, аранжарэя, галантарэя, далікатны, далікатэс, інтарэс, латарэя, літаратура, сакратар і сакратарыят, сакрэт і чамадан. Запамінайце гэтыя словы, а ў астатніх запазычаных устаўляйце «э». І абавязкова паглядзіце відэа пра заканчэнне «ар», бо калі запазычанае слова заканчваецца на «ар», гэта іншая гісторыя.